провести эту церемонию. Сегодня, 25 сакавіка, особливый день в истории Беларуси. В этот день, в 1918 году, была обвешена незалежность Белорусской Народной Республики, первой сучасной белорусской державы. И зараз прогучить гимн ПНР «Ваяцкий марш», мы выйдем шильными рядами, и мы узнимем бел-червоно-белый стяг, символ свободы и супольного змагання Беларусу. Gerbiamas vicepirmininkas Olikai, gerbiama prezidentė Svetlana Tsikhanovskaja, brangus draugai, aš Denis Kučinskis, Svetlana Tsikhanovskaja diplomatinis patarėjas, ir šiandien turiu garbę vesti šią ceremoniją. Ir ši diena, kovo 25-oji, tai ypatinga diena Baltarusijos istorijoje. Šią dieną 1918 metais buvo paskelbta Baltarusijos Demokratinės Respublikos pirmosios šiuolaikinės Baltarusijos valstybės nepriklausomybė. Dabar nuskambės BNR himnas, karių žygis ir mes pakelsim Baltarusijos balta, raudona, balta vėliavą, laisvės ir bendro Baltarusijos kavos simbolį. Зараз усіх запрошую ушанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто ахвяравав своїм життям у змаганні за незалежну і свободну Білорусь. Dabar kviečiu visus pagerti tylos minutį tos, kurie paaukojo savo gyvybę, kovodami už nepriklausomą ir laisvą Baltarusiją. Дякую, ачу. І зараз з великим гонором даю слово Светлане Тихановской, обранной президентце Беларуси. Сутичитель гarbė suteikiu žodį Светлане Тихановской, išrinktai Baltarusijos президентом. Mėly draugai lietuviai, dear excellencies, friends of Belarus, дорогие белорусы и белорусы. Сегодня не просто день, это наш день воли.
І я хочу шчыра падзякаваць літоўскаму сейму і шаноўным дэпутатам за тое, што мы адзначаем гэтае свята разам. Esu dėkinga ir sujaudinta, kad šiandien šalia Lietuvos Seimo pastato plėvės plėvos ir balta raudona balta Belarusijos tautinė vėliava, mūsų nepriklausomybės ir taikios revoliucijos ženklas. Ačiū Jums iš visos širdies. Беларусь незалежная. Гэтае слово упершыню прагучалі 107 гадоў таму ў Менску. Гэтыя словы прагучалі і змянілі ход гісторыі. Незалежнасць не звалілася нам з неба, як некаторыя цяпер кажуць. За яе змагаліся пакаленні, паўстанцы Каліноўскага і Касцюшкі, адраджэнцы нашай Нівы, настаўнікі і селяне. Нават калі здавалася, што ўсё страчана, беларусы не здаваліся, не пускалі рук і працягвалі барацьбу. І сёння я адчуваю вялікі гонар, калі слухаю гімн БНР. Але яшчэ больш, калі бачу наш сцяг. Сцяг, які стаў сімвалам надзеі, пратэсту, але галоўнае нязломнасці беларусаў. Бел-чырвона-белы сцяг нарадзіўся разам з нашай незалежнасцю. І сімвалічна, што яе стваральнік Клаўдзій Душ-Душэўскі жыў тут, у Літве. Як і пагоню, гэты сцяг не раз спрабавалі забараніць. За яго кідалі ў сталінскія турмы, збівалі і зневажалі. Але беларусы зноў і зноў выносілі яго на вуліцу. Алесь Беляцкі ўзняў яго над Менскам яшчэ да распаду СССР. А Ніна Багінская несла яго на мітынгі і пікеты ў пратэст супраць расійскай акупацыі. І я шчыра веру, што пакуль лунае наш сцяг, пакуль гучыць беларуская мова, пакуль у нас ёсць такія саюзнікі, як Літва і ўсе прысутныя тут краіны, мы вернем сабе сваю незалежнасць і абавязкова даб'емся свабоды. І што б не рабіў рэжым, без выбары ды інаўгурацыі, рэпрэсіі ды ваенныя правакацыі, яму не ўдасца вярнуць сябе легітымнасць і спыніць нашу волю да свабоды. Рэжыму не ўдасца адгарадзіць нас ад Еўропы, пасварыць з суседзямі і ціха здаць нашу краіну Пуціну. Як і калісьці Літва, мы абавязкова пройдзем свой шлях да свабоды. Як калісьці Літва, мы адродзім сваю краіну і вернемся ў еўрапейскую сям'ю, да якой гістарычна належым. І мы пройдзем гэты шлях разам. І я хочу падзякаваць літоўскім палітыкам з усіх партый, з ураду і апазіцыі за вашу салідарнасць. І асаблівы дзякуй звычайным літоўцам, настаўніку з Панявежаса, прадпрымальніку з Каўнаса, мараку з Клайпеды, фермеру з Уцены ці таксісту з Вільнюса. Ачу Jums, драўгэй. Таксама дзякуй усім дыпламатам, якія прысутнічаюць тут сёння. Вы разам з намі на гэтым шляху, і мы гэта цэнім. Dear friends, thank you for your unwavering solidarity. Belarusians will never forget it. As we mark Freedom Day, remember this. When you stand with democratic Belarus, you stand for stronger, safer, and freer Europe. A Europe without tyranny or fear. So let's also, of course, keep and stand with Ukraine.
because their fight is our common fight for freedom and values that define us. We must never give in to dictators and never betray the principles that make us Europeans. И, конечно, мои дорогие белорусские сябры, дякую вам вялікі, што вы не здаецеся, што верыце і працягваеце барацьбу. І хоць сёння мы уздымаем наш сцяг у Вільні, бо у Беларусі за гэта можна атрымаць гады турмы, я веру, што мы абавязкова зробім гэта зноў у Менску і абавязкова гукнем разам. Жыве Беларусь! Дякую, спадарня президент. Ачу, президенте. Зараз з вялікім гонарам хочу запрасіць Йозаса Олікаса, першага віцэ-спікера Сейма Літвы, кіраўніка парламенцкай групы за дэмакратычную Беларусь. Судді Жулі Гарбе, судді Жоді Йозу Оліку, первому Сейму Пирминку Поводотую, пер Ирги уж демократия Болторусия парламенту группу Сладовую. Дорогие сябры, Your Excellencies Ambassadors, gerbiami šio renginio dalyviai. Iš tikrųjų, man didelė garbė ir pasididžiavimas matyti šiandien jūs minint Baltarusijos laisvės dieną. Ir čia prie Seimo rūmų iškylant baltai, raudonai, baltai vėliavai. 1918 metais mes buvome visiškai greta. Lietuva savo nepriklausomybę paskelbė vasario 16 ir kovo 25. Tokią pat nepriklausomybę paskelbė demokratinė Baltarusija. Deja, šiandien mes esame šiek tiek skirtingose padėtyse. Lietuva yra ES, NATO narė, o Baltarusijos režimas remia Putino agresiją Ukrainoje. Mes linkime ir tikime, kad jūsų širdžių stiprumas ir jūsų nuolatinis darbas vardan demokratinės Baltarusijos atneš savo vaisius. Ir baltai raudona, balta vėliava ne tik plazdės čia Vilniuje prie Seimo, bet demokratinė Baltarusija bus ir pilnateisė ES narė. Ir kartu su mūsų ES valstybių vėliavos baltai raudona, balta plazdės Briuselyje ir daugelyje Europos sostinių, pripažįstant mūsų bendrasias vertybės ir mūsų bendrą europietišką dvasią. Na, o iki to iš tikrųjų dar turbūt yra tam tikras kelio tarpas. Mums reikia tvarios taikos, teisingos taikos Ukrainoje. Mums reikia, kad visi šiandien politiniai kaliniai kalintys Baltarusijos kalėjimuose išeitų į laisvę, sugrįžtų pas savo šeimas, galėtų tarnauti savo kraštui. Todėl ir susirenkame čia, todėl ir kviečiame jūs į Lietuvos širdį, Lietuvos Seimą, išreikšti savo nuomonę ir linkime jums nuoširdžiai visiems sėkmės. Ačiū. Lietuva! Ačiū Lietuva! Ačiū Lietuva! Ačiū Lietuva! Дякую, господар віце-спікер, за такі емоційні слова підтримки для білорусів, для нашої європейської будущини, для нашого змагання і дякую за ту підтримку, яку ви виказали білорусам і Литві. Дякую велике. Зараз з великим гонором передаю слово Жигіментусу Павільонісу, наміснику керівника парламентської групи за демократичну Білорусь. Судді Жулі Гарбе, Жоді Жигіменту Павільоні, уж демократні Болторусія, парламенті з групи Пірмінка Водоту. I will be speaking in English as we have a lot of diplomats here. So, President, Deputy Speaker, Ambassadors, all freedom fighters,
As you see in Parliament, we stand together for Belarusian freedom. We have no divide. Left and right, we are all together for your freedom. And I'm very happy because I'm one of those old diplomats who've been fighting for your freedom for decades, that you are today as united as never before. You have your leader, you have face of your freedom, and Svetlana is really fighting for it everywhere. I also very proud that you made this geopolitical turn to the West. What was lacking in your fight, this geopolitical decision. You cannot consolidate your freedom alone. You have to consolidate your freedom with Euro-Atlantic family. That's the only way to survive in the territory we live. And let me make little free recommendations, more on personal behalf, looking to the future. First, stop speaking Russian. Just stop. This is the language of your occupant. Learn Belarusian and learn Lithuanian and learn all other European languages, because you are the best diplomats of your freedom. You have to translate your freedom to all other European languages. This is the only way. But start with Belarusian language and forget Russian. Simply don't speak. Second thing, well, while consolidating your stay in friendly EU and NATO capitals, don't forget that your primary object to get rid of that regime. Fight inside Belarus. This is the turning moment. Those weeks, months, years might decide decades of your future. And third thing, I have to be a bit more diplomatic. I have some American diplomats here. Learn to say no, not only to enemies, but also to your friends. Those who start appeasement, those who start accommodating Lukashenko regime today, those who try to trade your freedom for some prisoners, say no. Because Lukashenko saw many American presidents and he might see still few. But if you will go that way, you will lose your freedom. And I will cite President Reagan, I think that was 1966. He said, any appeasement with Moscow leads to final defeat. Any American administration that starts with appeasement usually ends with applauding Lithuanians, Poles and Ukrainians with our wisdom, because we live here for 1,000 years and we know how to deal with Russians. So for your freedom. Дякую, Ачу. І зараз так само з гонором хочу передати слово Анатолію Лебедько, депутату Белорусской незалежности. So, вельми кажу, Анатолій Лебедько, Болторусія не приклався без депутата. Живе Беларусь! Як сігнатарій незалежності, як чоловік, кому пощастило своим голосом праз прийняття декларации об незалежности вернуть Беларусь белорусам, я хочу сказать Ачу Лабей, Литве, Сейму, депутатам за гэтыя хвіліны, за гэты бел-чырвона-белы сцяг. І калі следчы камітэт узбудзіць крымінальную справу супраць тых, хто тут сабраўся, то для мяне будзе вялікім гонарам быць фігурантам гэтай справы разам з Йозасам Олегасам і Жыгімантасам Павілёнісам. Мы вас праінфармуем. Ачу. Задаюць пытанне, ці прагнуць беларусы свабоды? Ці могуць, ці здольны беларусы змагацца за свабоду? Вам адкажуць украінцы. Я 5 дзён назад быў на лук'янкаўскіх могілках у Киеве. Ускладаў бел-чырвоныя кветкі на магілу Машы Зайцевай, 24-гадовай беларускай дзяўчыны,
яка стала символом змагання за свободу. І таких могил украинской земли больше за 70. Белорусы створили самое великое войсковое подразделение, якое змагається в Україні за нашу і вашу свободу. А у Соколіку Світлана Тихановська у Болоні поклала червоні білі кветки так само на могили 358 белорусов, что 80 годов назад отдали свое життя за свободу Италии. А на Росах там лежать сыны Литвы, Польши и Белоруссии. Это отказ на питание. Ці хочуть, ці прагнуть белорусы свободы, ці змагаються яны за свободу. Пакуль ёсць такія, як Маша Зайцева, пакуль ёсць такія, як вы, якія прыходзяць пад чырвона-белы сцяг, не гледзячы на пагрозы крымінальных спраў, у Беларусі ёсць шанец і перспектыва. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Дякую всім за словы падтрымкі, салідарнасці. І напрыканцы нашай цырымоніі я запрашаю ўсіх далучыцца да традыцыі завязання бел-чырвона-белых стужак на алее беларускай дэмакратыі. Это символ нашей едности, надеи и веры в будущую свободной Беларуси. Dėkoju visiems už palaikymą ir solidarumą žodžius. Ceremonijos pabaigoje kviečiu visus prisijungti prie tradicijos, ryšti baltai raudoną baltais juostelės Baltarusijos demokratijos alėjoje, tam prie tilto. Ir tai mūsų vienybės, vilties ir tikėjimo laisvės Baltarusijos ateitimi simbolis. Dear ambassadors, at the end of our ceremony, before Madam President will address the plenary of Lithuanian Seimas, we have a tradition of doing the ribbon ceremonies near the bridge. This is a symbol of solidarity with Belarus, with the political prisoners, and with our fight for freedom. We also invite you to join. Thank you. Ačiū visiems, dėkui. Živė Belarus. Tai gyvoja Lietuva. And what we're trying to do with the faithful chief.
Мне очень нравится. Вечно моя погода постоянно. Passigada? А у вас есть еще? Ну, Леша. Или там, да? Еще помидор. Там хуже. Я бы продал, да? Ой, не, просто мне как раз... Nu, kaip greitai. Nu, kur, į kurią pusę vyks? Svetlana gal dar galima įjungti? Svetlana. Ой, kur, vaidinė. Gerai. А там еще? Man tinka dabar pasakyti, neatsakyti živė viečia, a živė volna. Živė volna. Volna viečno. No. Let's do several trees, so it's not just the only one. Ambassadors, let's try to do maybe this one. Yes. И при этом ставят сюда и я прямо в таком большом шоке от этого, потому что меня не просили, меня левее. Вот они все меня с двух сторон
разрывает на части. Все эти нарушения лепят. Я думаю, вряд ли для шизов здоровья. Что пришли Так на велопрокате. Сницына и реакции? Нет. Ой. Уже традиційне. А не видел космоса? Ні. Покулі ще не бачив. Я просто записався к нему на тачку. А. Автопробег. А мабуть, ти маєш машину? Я сам. Ты мне все равно ни одну фотографию не скидываешь. Скину. Что это? Он Всё хороший. Он Я вовремя уехал, когда вас все было такая вот, я время уехал сюда.
за нашу